ці ўсё ж такі ЗША ўступіць у гэтую вайну. Александр Фрыдман, гісторык, палітычны аналітык, з намі на відэасувязі. Спадар Александр, добрый вечар, дзякуем, што долучыліся да нашага эфіру. Ну і, власна, нашае пытанне, як ацэньваеце верагоднасць уступлення ЗША ў гэтую вайну? Насамрэч, з Дональдом Трампам сказаць нешта вельмі цяжка, але сітуацыя складваецца такім чынам, што ў амерыканцаў можа і проста іншых магчымасцей не застанецца. Калі мы сябе ўявім, што сапраўды не будзе вось той іранскай капітуляцыі, на якой настойвае Трамп, і Іран не здасца, што тады рабіць, што тады застаецца. Спыніць гэтую аперацыю ваенную ўжо немагчыма, бо гэты аб'ект у Фардо ён застаецца, і значыцца іранцы будуць працягваць працаваць над ядзерным праектам, а цяпер ужо ўсё зразумела, яны свой вопыт атрымалі і зразумелі, што іншай гарантыі для існавання гэтага рэжыму не будзе. Так што гэты прамежкавы варыянт ён немагчымы, то бок калі капітуляцыі не будзе, амерыканцам прыйдзецца пайсці на гэты крок. Ну зараз яшчэ адзін варыянт абмяркоўваецца, што калі ўсё ж такі Трамп не пагадзіцца, Ізраіль можа паспрабаваць зрабіць дыверсійную аперацыю. Я б гэта не выключаў. Мы ж бачым, што Масад ужо зрабіў на тэрыторыі Ірана. Але ўсё ж такі, калі паспрабаваць у такім колькі адсоткаў, так бы мовіць, на тое, што амерыканцы будуць удзельнічаць, я прыкладна сказаў, напэўна, 65 недзе так, што будуць удзельнічаць, 35, што не. Разам з тым, вось вы кажаце, што няма ўжо нейкага прамежкага варыянту, але, напэўна, і ў Іерусаліме, і ў Вашынгтоне гэта разумеюць, што калі Іран таксама ўсведамляе, што калі яго так заатакавалі, няма сэнсу спыняць нейкую ядравую праграму, калі не будзе капітуляцыі, то, напэўна, ў Іерусаліме і ў Вашынгтоне таксама разумеюць, што трэба даціснуць. Разумееце, тут яшчэ не толькі справа ў Іране, гэта прыклад для ўсіх падобных рэжымаў, што калі ўсё ж такі іранскі рэжым нейкім чынам вытрымае і працягне працаваць над ядравым праектам, то хутчэй за ўсё таксама будуць рабіць і іншыя падобныя рэжымы. Так што ў Ізраілі, прынамсі, магчымасцяў іншых няма. То бок Ізраіль ужо спыніцца не можа. Тут альбо капітуляцыя, альбо будзе Іран даціснуты. Што тычыцца Злучаных Штатаў, у іх ёсць пакуль гэтая магчымасць. Можна яшчэ пагуляць у перамовы. Вось будуць жа заўтра перамовы нейкія ў Жэневе, хаця сёння мы ўжо ведаем, што былі прамыя перамовы паміж амерыканцамі і іранцамі. Калі там не было поспеху, то цяжка ўявіць сябе, што раптам і у еўрапейцаў будзе поспех на перамовах з Іранам. Можна паспрабаваць і іншы варыянт, вось тая дыверсійная аперацыя ізраільцян. Но для Трампа гэта яшчэ і пытанне прэстыжу, калі мы сябе ўявім, што ізраільцяне сапраўды самі правядуць гэтую аперацыю і знішчаць Фардо. Ну тады ўсё з гэтай вайны, увесь, так бы мовіць, прапагандысцкі агітацыйны профіт, ён застанецца на ізраільскім баку, а амерыканцы застануцца ў баку ад гэтай аперацыі. І я не думаю, што Дональда Трампа гэта задаволіць. Ён усё ж такі хоча атрымаць канкрэтны поспех. Так што вось тая інфармацыя, якая ўсё больш з'яўляецца, што Трамп схіляецца да таго, каб аддаць загад на удзел у вайне, яна мне падаецца цалкам лагічнай, але ізноў жа гэтае рашэнне з сур'ёзнымі наступствамі, і яно не даецца Трампу так лёгка па ўнутрыпалітычным і знешнепалітычным прычынам, таму можа яшчэ пэўны час зойме, пройдзе, пакуль амерыканцы гэтае рашэнне прымуць. Ізраіль недвусэнсоўна заявіў пра тое, што духоўны лідар Ірану не павінен існаваць. Гэта значыць, што фізічная ліквідацыя аятолы – гэта проста пытанне часу. Мне падаецца, што так, гэта такія магчымасці, напэўна, у Ізраіля ёсць. Мы ж бачым, што адбываецца з іншымі іранскімі функцыянерамі. Но гэта яшчэ і пытанне пра тое, а што будзе далей. Ну вось сёння, так ці інакш, Хаміней, прабачце, ён кіруе краінай, больш-менш, прынамсі, кіруе. І гэта вельмі важная сімвалічная асоба.
што будзе адбывацца, які там будзе хаос з іранскім рэжымам пасля таго, як ён знікне, і калі я думаю, што калі такая аперацыя будзе праводзіцца, яна будзе накіравана не толькі супраць Алі Хамінеі, яна будзе накіравана і на супраць ягонага магчымага пераемніка, ягонага сына. Калі вось гэты рэжым будзе цалкам абязглаўлены, што будзе тады, як будуць разгортвацца падзеі, што пачнецца ўвогуле ў Іране. Гэта ўсё вялікія пытанні. Я думаю, што гэты крок пакуль не зроблены, пакуль ізраільскі бок чакае, што Іран яшчэ, магчыма, пойдзе на капітуляцыю. Калі будзе зразумела, што ніякай капітуляцыі з боку Ірана не будзе, хутчэй за ўсё будзе прынята гэтае рашэнне. Аналітыкі задаюцца пытаннем, ці Злучаныя Штаты ўступяць у вайну на баку Ізраіля, а разам з тым ёсць і іншы бок медаля, таму што Іран таксама ж мае сваіх хаўруснікаў. Я ўжо тут не кажу пра рэжым Лукашэнкі, але Расія ў прыватнасці, падаецца, што і з Кітаем не такія благія адносіны ў Тэгерану. А чаму яны не заступаюцца за свайго хаўрусніка на Блізкім Усходзе? Чаму яны не абараняюць Іран ад ізраільскіх абстрэлаў? Мне падаецца, што яны заступаюцца настолькі, насколькі гэта магчыма. Яны ж усё бачаць, разумеюць, у якім стане знаходзіцца іранскі рэжым. Таму пэўны ціск з боку Кітая і з боку Расіі ён ідзе. Но у іх магчымасці тут вельмі абмежаваны. Іранскае пытанне для Кітая гэта не тое пытанне, каб умешвацца ў нейкія буйныя канфлікты. А ў Расіі, хаця ёсць і вялікія знешнепалітычныя амбіцыі, но рэальна няма магчымасцяў. Тут вельмі добра можна параўнаць сённяшнюю сітуацыю з ізраільскай шасцідзённай вайной 67-го году. Вось тады, калі арабскія партнёры Савецкага Саюза былі ў вельмі цяжкім стане, Масква зрабіла ўсё, каб ім дапамагчы. Там быў і ціск знешнепалітычны. Яна разарвала дыпламатычныя адносіны з Ізраілем. Яна грозілася сама ўступіць у вайну на баку арабскіх краінаў. Яна грозіла ядзернай зброяй. І ўсё гэта прывяло да таго, што ў рэшце ізраільская ваенная аперацыя падчас шасцідзённай вайны ў 67-м годзе спынілася. Сёння Расія такіх магчымасцяў не мае, і ізраільскі бок не ўспрымае Расію як такі важны фактор, бо ўплыў Расіі на Блізкім Усходзе самае апошняе пасля краху рэжыма Асада знізіўся. Для сур'ёзным фактарам бяспекі альбо небяспекі для Ізраіля сёння Расія не з'яўляецца. Таму Ізраіль можа досыць спакойна ставіцца да ўсіх тых заклікаў з боку Масквы. Галоўнае тут пытанне гэта Злучаныя Штаты, іх пазіцыя, як будзе паводзіць сябе Трамп. Так, Ізраіль дзейнічае самастойна, але уплыў Злучаных Штатаў велізарны на Ізраіль, дапамога вельмі важная. Таму калі Трамп у пэўны момант скажа «хопіць, мы не жадаем, каб вы вялі гэтую ваенную аперацыю далей», вось у гэты момант Іерусаліму сапраўды можа быць цяжка, але пакуль такога моманту няма. Трамп падаецца цалкам задаволены тым, як вядуць ізраільцяне гэтую аперацыю. Спадар Александр, калі кажам пра самыя неверагодныя сцэнарыі, адзін з такіх сцэнараў, калі сам іранскі народ можа паўстаць зноўку ў чарговы раз і знішчыць гэты іранскі рэжым. І тут узнікае пытанне, ці вернецца Іран да сваёй свецкай манархіі, якая існавала да ісламскай рэвалюцыі 79-го года, бо ўжо, напрыклад, наследны прынц Ірану таксама заклікае іранцаў паўстаць, каб зрынуць рэжым аятолаў. Ну, насамрэч, тое, што зараз такая даходзіць інфармацыя з Ірану, ёсць пэўныя формы пратэсту. Вось людзі, якія падчас бамбардзіровак збіраюцца на дахах сваіх дамоў. Там ідуць, яны там крычаць «Далой Хамейні», «Смерць Хамейні». Гэта ўсё, бачылі мы гэтыя відэа, гэта ўсё ёсць. У Тэгеране, у іншых гарадах з'яўляецца графіці супраць Хамейні. Незадаволенасць рэжымам, яна, безумоўна, прысутнічае. Але пакуль гэты рэжым у стане кантраляваць сітуацыю, і тыя людзі, якія зараз паспрабавалі бы выйсці, не ведаю, там на вуліцы пратэставаць, ну, яны б рызыкавалі сваім жыццём. Акрамя таго, калі ідзе вайна, ідуць бамбардзіроўкі, ну, не да пратэстаў. Так што мне цяжка пакуль уявіць, што пачнуцца ў іранскіх гарадах буйныя пратэсты. Цікава можа быць пасля таго, як вайна скончыцца, альбо скончыцца капітуляцыя Ірану,
вайну, альбо ён выйдзе вельмі паслаблены рэжым, я маю на ўвазе, з гэтай вайны. І тут вось людзі, я думаю, для іх это будзе сігналам для пратэстаў. І я думаю, што вось рэжым чакаюць вельмі, калі ён нават вытрывае, чакаюць пасля вайны вельмі сур'ёзныя выпрабаванні. Што тычыцца сына былога шаха, Рызы Пехлеві, усё залежыць ад таго, якой падтрымкай ён будзе карыстацца звонку, наколькі амерыканцы і ізраільцяне будуць гатовы яму дапамагчы. Што тычыцца ягонага ўплыва на сітуацыю ў самой краіне, пакуль яго ацэніць вельмі цяжка. Мы бачым ягоныя заклікі да паўстання і да супраціўлення. Нейкія рэчы адбываюцца ў Іране, але пакуль нейкага паўстання няма. Але я прынцыпова бы такі варыянт ўсё ж такі не выключаў. Рыза Пехлеві – гэта вельмі моцная фігура, якая актыўна дзейнічае. Будем абавязкова сачыць за далейшым развіццём падзеяў і перадусім за рэакцыяй Злучаных Штатаў Амерыкі. А вам вялікі дзякуй за гэты аналіз і за гэтую размову. З намі на сувязі быў Александр Фрыдман, гісторык і палітычны аналітык.